Што не так з фразай «прадстаўнік ЛГБТ» і чаму не варта выкарыстоўваць яе для пазначэння ЛГБТК+ персон. Пачнем з таго, што ЛГБТК+ гэта не арганізацыя, не партыя і не рух, у якога можа быць прадстаўнік. Абрэвіатура ЛГБТК+ пазначае ўсіх людзей, чыя ідэнтычнасць не з'яўляецца сазгендернай ці гетерасексуальнай. Але гэта не значыць, што ўсе гэтыя людзі з'яўляюцца часткай ЛГБТК+ супольнасці або тым больш неіснуючага адзінага да агульнага ЛГБТК+ руху, які так хацяць забараніць у Беларусі. Усе ЛГБТК+ персоны розныя, і гэта нармалёва. У нас як агульныя каштоўнасці, так і супрацьлеглыя. А ніводны ЛГБТК+ чалавек не можа быць прадстаўніком усіх ЛГБТК+ людзей. А яшчэ тое, што чалавек з'яўляецца квір-персонай, не робіць яго прадстаўніком усёй квір-супольнасці. Калі вы хацеце пазначыць квір-ідэнтычнасць чалавека аднім ці двумя словамі, лепш спытаць яго, як гэта карэктна зрабіць. Або выкарыстаць фармулёўку квір-актывістка, квір-мастак, квір-персона або лесбійка, гей ці транс-жанчына або транс-мужчына, калі чалавеку так камфортна. А якія яшчэ варыянты для карэктнага пазначэння ЛГБТК+ людзей бачылі вы? Пішыце ў каментары.